У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі Пан наш Езус Христос перайшоў ад смерти до жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх рассеяных па ўсім свеце сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на удзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молимся. Боже, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Твоей славы, освяти гэты новы агонь, і праз гэтае пасхальнае святло запаліў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага, праз Христа Пана нашага. Зараз адбудзецца асвячэнне вялікай свячы, якая называецца Пасхал. У першую чаргу Пасхал сімвалізуе вогненны слуп, які вёў народ Ізраіля праз Чырвонае мора. Гэта сам Бог, які ў палымнеючым знаку уваходзіць у гісторыю выбранага народа і дазваляе з аднаго боку убачыць рэчаіснасць прыніжэння, няволі, а з другога боку паказвае шлях зыходу да свабоды. Ізраільцяне былі вызваленыя з няволі фараона, які разам са сваім войскам затануў у водах мора. Для нас, хрысціянаў, Пасхал – гэта таксама сімвал Хрыста, валадара святла, які, перавёўшы нас праз ваду хросту, вызваляе нас з няволі нашых фараонаў, нашага эгаізму, ідалапаклонства, нашай няздольнасці да любові. Ісці за святлом Пасхалу азначае ісці за святлом Хрыста, які не ведае змяркання. На працягу ўсяго велікоднага перыяду Пасхал будзе памешчаны ў касцёле ля алтара, каб нагадваць нам аб прысутнасці уваспрослага Езуса сярод нас. Зараз святар апіша на ім крыж, знак нашага ратунку. Потым апіша таксама першую і апошнюю літары грэчаскага алфавіту. Лічбу пятнічага года. Бо ўваспрослы Христос праходзіць сярод нас і цяпер, у нашай сучаснасці. Христос пасля свайго ўваскрасення захаваў сляды сваіх ранаў, таму ў Пасхале будуць памешчаныя 5 чырвоных зярнят. Кожнае цярпенне пакідае сляды, але ў жыцці хрысціяніна, які жыве ўваскрасеннем, гэтыя раны з'яўляюцца знакам узвышэння і велічы чалавецтва. Пасхал будзе запалены ад новаасвечанага вогнішча, а затым будзе ўрачыста ўнесены ў касцёл, як знак уваходу Хрыста, а ў ім і нашага ўваходу ў новае, услаўленае жыццё. Бог у гэтым знаку вяртае нам сёння удзел у спадчыне зямлі абяцанай, якую выкраў у нас дэман. На заклік святло Христова будзем адказваць «Дзякуем Пану Богу». Христос учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Праз свае святыя раны
Няхай сцераже і ахоўвае нас. Христос Пан. Амінь. Святло Христа, які в хвалі у воскрос, няхай розгонить темру наших серцев і дума. Ой, надо. Да не, ну тут Святло Христова